усходу на захад у абыход Беларусі. Кітай запусціў новы маршрут для дастаўкі грузаў у Еўропу. Гэта можа сур'ёзна ударыць па беларускай чыгунцы. Транзіт кантэйнерных цягнікоў для яе – адна з асноўных крыніц даходаў. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, мяне завуць Анастасія Русецкая. Запрашаю на аб'ектыў. Алкаголь і наркотыкі ці збіццё? У чым сапраўдная прычына смерці маладзёна ў навагоднюю ноч? Самі ж супрацоўнікі медычнай установы казалі, што яго прывезлі мокрага цалкам, з парванай майкай, спрабавалі яго неяк рэанімаваць там, адкуль яго везлі. Чорная скрыня беларускай эканомікі. На што пойдуць грошы з сакрэтнага фонду Лукашэнкі? У галаве мусіць сядзець вось гэта так зазубрынка, што гэта зрабіў не народ, не дзяржава, а менавіта Александр Лукашенко. Лукашенко паўторна ўзяўся за бараўляны. Ці стане вёска горадам? Выдзяленне надзелу пад розныя дамы, гандлёва-забаўляльныя альбо шматлікія якія іншыя такія рэчы, яны стануць нашмат прасцей, а ў жыхароў будзе менш аргументацыі чыста на нарматыўным узроўні адбівацца ад гэтага. Следчы камітэт распачаў крымінальную справу ў сувязі з гібеллю жыхара Рэчыцы Дзмітрая Усхопава. Маладзён памёр у навагоднюю ноч у раённай бальніцы, куды трапіў з рэчыцкага раус. Сілавікі прызнаюць, што ўжывалі супраць мужчыны сілу, але не быў у межах закону. Ды сцвярджаюць, што смерць наступіла ад злоўжывання алкаголем і наркотыкамі. Антон Каменскі працягне. Прыставаў да мінакоў і правакаваў канфлікты. На заўвагі міліцыянтаў рэагаваў агрэсіўна. Так сілавікі тлумачаць затрыманне ў навагоднюю ноч жыхара Рэчыцы Дзмітрия Усхопова. Гражданин оказал неповиновение сотрудникам органов внутренних дел. Сотрудники действовали в соответствии с действующим законодательством. В настоящее время по факту смерти гражданина подразделением Следственного комитета проводится проверка, назначены необходимые экспертизы. Следчы камітэт прызнае, што супраць Дзмітрыя ўжывалі сілу, аднак ягоная смерць, цытата, не носіць траўматычнага характару. Афіцыйна ў крыві мужчыны выявілі звыш 4 прамілі спірту і знайшлі пакецік з марыхуанай. Гэтае ж рэчыва ў мачы памерлага. А сам Усхопаў нібыта ліставаўся з інтэрнэт-крамай па продажы наркотыкаў. Я гэта абмеркаваў ужо са сваякамі Дзмітра. Яны ўпэўненыя, што гэта фальсіфікацыя нейкая, таму што яны кажуць, што гэта не ягоны стыль стасункаў пісьмовых. Дзмітрия Усхопова затрымалі на аўтобусным прыпынку ў цэнтры Рэчыцы каля 23 гадзіны 31 снежня і даставілі ў рэчыцкі раус. Тое, што мужчына сапраўды ў добрым падпітку, бачна на змантаваным відэа з камераў назірання, але стаіць на сваіх нагах. Паводле сілавікоў, праз некаторы час Усхопава павезлі на медычнае сведчанне. Па дарозе яму стала блага. А менш чым праз 2,5 гадзіны ад затрымання медыкі зафіксавалі смерць мужчыны. Ні відэа з прыпынку, ні таго, як Дзмітрый Усхопаў выходзіць з раус, сілавікі не паказалі нават ягоным сваякам. І калі б там было нешта сапраўды такое, чым, што яны паказалі, што вось там чалавек п'яны, там чапляецца да людзей, ці яшчэ штосьці, чаму яны яго стрымалі, то яны б гэта паказалі. І, відаць, там таксама было магчыма ўжыванне сілы яшчэ на самім гэтым прыпынку. Самі ж супрацоўнікі медычнай установы казалі, што яго прывезлі мокрага цалкам, з парванай майкай, то бок было відавочна, што спрабавалі яго неяк рэанімаваць там, адкуль яго везлі. Інфармацыю ад сястры Усхопава і пацверджаную іншымі крыніцамі праваабаронца апублікаваў на сайце «Палеская вясна» зранку 2 снежня. Праз некаторы час следчы камітэт заявіў, што пачаў праверку, а праўладныя тэлеграм-каналы выклалі відэа затрымання Усхопава і нібыта ягонае ліставанне з гандлярамі наркотыкамі. Мяне больш хвалюе тое, што тэлеграм-каналы, гэтыя праўладныя, выкладваюць нейкія перапіскі, пачынаюць дзяліцца нейкімі рэчамі, якія тэарэтычна павінны быць даступнымі толькі следству. І вось чаму гэта яны робяць, гэта іншае пытанне. У такіх тэлеграм-каналах пачалі пагражаць расправай сваякам, якія распаўсюдзілі фотаздымкі, прыгадваючы гісторыю журналісткай Кацярыны Барысевіч і лекарам Артёмам Сарокіны. Іх асудзілі за публікацыю праўды аб смерці Рамана Бандарэнкі. Тады сілавікі таксама заяўлялі пра алкаголь у крыві Рамана. Антон Каменскі, Белсат.
На 90-м годзе жыцця памёр вядомы беларускі літаратуразнавец і гісторык Адам Мальдзіс. Развітанне з навукоўцам пройдзе ў сераду ў чырвоным касцёле аб 11-й. Выказваем шчырыя спачуванні блізкім. І да іншых навінаў. Пакажыце нам бюджэт. А таксама адкуль уліваюцца і на якія патрэбы ідуць сродкі з так званых пазабюджэтных фондаў. Журналістам «Зеркала» стала вядома, на што сёлета выдаткуе грошы засакрэчаны рэзервовы фонд так званага прэзідэнта. Павысяць заробкі і пенсіі дзяржслужбоўцам, вайскоўцам і сілавікам. Выдаткуюць на капрамонт дарог і рэгіянальныя праграмы. Чаму менавіта з гэтай кішэні, высвятляла Юлія Цяльпук. Колькасць атрымальнікаў ковідных надбавак сёлета зменшаць. Плаціць будуць з рахунку, сальда якога невядомае нават Міністэрству фінансаў, так званага рэзервовага фонду прэзідэнта. Не проста з бюджэта, а вось менавіта канкрэтна Александр Лукашенко вырашыў падняць, напрыклад, заробак дзяржаўным служачым альбо вайскоўцам, сілавікам. І у іх у галаве мусіць сядзець вось гэта так зазубрынка, што гэта зрабіў не народ, не дзяржава, а менавіта Александр Лукашенко. Асаблівасць фонду непразрыстасць ягонага фармавання. Вядома толькі, што частка гэта грошы падаткаплатнікаў згодна з бюджэтным кодэксам. Памер рэзервовага фонду, як правіла, не можа перавышаць 1% доходаў рэспубліканскага бюджэту. Расходаванне сродкаў ажыццяўляецца на падставе рашэнняў прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Правіла 1% сёлета перакрочылі ў 4 разы. Фонд, выдаткі якога зацвярджае Лукашенко, забярэ амаль 28 мільярдаў рублёў, 4,2% з рэспубліканскага бюджэту. Удвая больш, чым сялетась, і амаль у 5 разоў больш, чым у 2020 годзе. Выпадкаў, калі Лукашенко выдаваў грошы з фонду, нам вядома няшмат. У 2009 з яго папаўнялі бюджэт, каб падоўжыць фінансаванне ад МВФ. Пазней фінансавалі рэканструкцыю Купалаўскага тэатру, новы сайт Лукашенко, сацыяльную дапамогу. Пабудавалі медцэнтр пад Ждановічамі і частку аб'ектаў інфраструктуры беларускай АЭС. Сёлета з яго павысяць заробкі бюджэтнікам і сілавікам. Усё у ЗАО «Беларусь» з адной кішэні, і мы ведаем, як гэта кішэнь завецца. Вядома, што рэзервовы фонд папаўняе лішак падатку на прыбытак ды адлічэнні з дзяржаўных органаў. Грамадству вядомае таксама інавацыйны фонд, дзяржаўны фонд інфраструктуры развіцця, якія ў рознай ступені сілкуюцца з даходаў насельніцтва. Але ёсць і зусім схаваныя рахункі. Ёсць так званыя чорныя касы, якія наогул не фігуруюць ні ў бюджэце краін, але яны ёсць. І вось там акумулююцца вялікія рэсурсы ад продажу зброі, ад таго, чым займаецца ў пэўнай ступені управленне кіравання справамі так званага прэзідэнту. Бо это таксама вялікія магчымасці. Там жа, на думку Анатолія Лябедзькі, асядаюць грошы, якімі дзеляцца алігархі, у тым ліку даходы ад кантрабанды. Уся беларуская эканоміка разам з фондамі і бюджэтам схаваная ў чорную скрыню, дадае эканаміст. Лічбы, якія мы маем, пачынаючы з ВУПу, інфляцыя, прамысловыя лічбы экспарту, ўсё гэта ўжо стала часткай такой самой агітацыі, прапаганды і хлусні, як і справаздачы афіцыйнага цыклу ад Ермошына. Эксперты лічаць, што сёлета мы не пабачым праўдзівых справаздачаў пра стан эканомікі. Зрэшты, закон аб рэспубліканскім бюджэце на гэты год яшчэ і не апублікавалі. Юлія Цяльпук, Белсат. Афіцыйны Менск адкрыў чарговы фронт супрацьстаяння з захадам. Гэтым разам харчовы. Вось толькі каму будзе горш ад эмбарга, уведзенага рэжымам Лукашэнкі супраць амаль 4 дзясяткаў краінаў, высвятляў Валера Руселік. У новы год з новымі санкцыямі, толькі ў адваротным кірунку, прынамсі на паперы. У студзень увабралася ў сілу эмбарга, якое рэжым Лукашэнкі ўвёў на пастаўкі харчоў з заходніх краінаў у адказ на заходнія санкцыі супраць афіцыйнага Менску. Вось толькі ў выніку, тлумачыць эканаміста Леў Марголін, гэты бізун лясне выключна па беларускіх пакупніках, то бок па нас з вамі. Тое, што датычыцца тых, на каго яны нібыта накіраваны, на это 36 краін, у тым ліку і США, і Вялікая Брытанія, і Еўразвяз, то у іх экспарт тавараў прыкладна ў 10 000 разоў больш,
чим ті 500 мільйонів, на які прикладно разлічені санкції. С падобным меркаваннем сёння выступіў і польскі міністр сельскай гаспадаркі Генрык Кавальчык. Менавіта Польшча, якая экспартавала асноўныя аб'ёмы сваіх яблыкаў у нашу краіну, паводле задумы рэжыму Лукашэнкі мелася адчуць бізун контрсанкцыяў. Гадавая вартасць гандлю з Беларусю – гэта недзе 200 мільёнаў еўраў, што складае 0,6% агульнага польскага экспарту харчоў. Галоўным таварам ёсць яблыкі, і найбольш забарону імпарту адчуе галіна садавіны. Хоць гэта і не галоўны кірунак экспарту яблыкаў. Усё больш іх высылаецца ў іншых кірунках, да прыкладу, у Егіпет. Таксама польскі міністр выказаў надзею, што пасля некалькіх тыдняў блытаніны пастаўкі ўсё-ткі адновяцца. А вось адзін з непасрэдных польскіх экспарцёраў яблыкаў у Беларусь, уладальнік фірмы «Экасад» Чеслаў Маціжынскі, у прагнозах больш стрыманы. Беларусь была паводле аб'ёмаў другім пакупніком. Напэўна, Польша дасць сабе рады, але гэта зойме 2-3-4 гады, каб замяніць гэты рынок. Калі Расія ўводзіла сваё эмбарга, то таксама ўсе думалі, што гэта не працягнецца доўга. А трывае гэта, наколькі я памятаю, ужо каля 8 гадоў. Пры гэтым экспарцёр падкрэслівае, што цяперашнія альтэрнатыўныя рынкі наўрад ці з'ядуць больш польскіх яблыкаў, а таму на 100% варта чакаць, што адновяцца ранейшыя шэрыя схемы па абыходу накладзенага эмбарга. У 2019 годзе каманда праграмы «Давайце разбірацца» на Белсаце якраз зладзіла расследаванне па маштабным пераклейванні этыкетак на шляху нібыта падсанкцыйнай прадукцыі ў Расію. Пастаўкі пэўных відаў прадукцыі, якія потрапілі пад санкцыі, яны будуць ажыццяўляцца з дапамогай квотаў. То бок там пэўным кампаніям будуць дазваляць завозіць пэўныя аб'ёмы. Я думаю, што якраз такі дазволы будуць атрымліваць кампаніі, якія набліжаныя да ўладаў. Цікава, што ў пастанове Савету міністраў наконт увядзення эмбарга ўтрымліваюцца і агаворкі пра тое, што час ад часу контрсанкцыі можна і прыпыніць, альбо і нават адмяніць. Гэткае поле для адступлення пасля пагрозлівага надзімання шчокаў, констатуе экономист Сергей Чалы. Я думаю, что здесь это вовсе не ожидание того, что стороны договорятся или придумают какие-то обходные маневры. Скорее всего, это просто признание очевидного факта, что санкции по дизайну своему построены таким образом, что они вредят не сколько странам, против которых направлены, сколько самой белорусской экономике. Поэтому выражается надежда на то, что сами белорусские власти одумаются и отменят их. Што ж да ўласна беларускіх пакупнікоў, то, як запэўніваюць эканамісты, яблыкі з крамаў не знікнуць, незалежна ад таго, колькі гэтыя контрсанкцыі пратрымаюцца. Знайсці альтэрнатыву таннейшай польскай прадукцыі можна, вось толькі заплаціць за яе давядзецца ўжо даражэй. Законы рынку яны такія, нічога не паробіш. Валер Руселік, Белсад. На Уздзеншчыне ў выніку ДТЗ шпіталізавалі 11 чалавек. Адна пасажырка загінула за дзень да свайго 25-годдзя. Трагедыя адбылася на аўтадарозе Мінск-Мікашэвічы паблізу вёскі Басманаўка Уздзенскага раёну. Кіроўца «Опель Вівара», не ўлічыўшы галалёд, выехаў на сустрэчную паласу і сутыкнуўся з маршруткай, якая ехала ў Менск. 24-гадовая пасажырка «Опель» памерла на месцы. Абодва кіроўцы і 9 пасажыраў маршруткі былі шпіталізаваныя з траўмамі рознай ступені цяжкасці. Паводле следчага камітэту на кіроўцу «Опель» заведзеная крымінальная справа па артыкуле «Парушэнне правілаў дарожнага руху асобай, якая кіравала транспартным сродкам, што пацягнула па неасцярожнасці смерць чалавека». Лукашенка чарговы раз узяўся вырашаць нязручнасці жыхароў Менску, звязаныя са шчыльнай забудоваю. З гэтай нагоды ён, сярод іншага, зноў абмяркоўвае наданне цяперашняй вёсцы Бараўляны статусу гораду. Што такія змены могуць прынесці жыхарам бараўлянаў, высвятляў Уладзімір Старыковіч. Бараўляны і Лескаўка, аграгарадок Лясны і пасёлак Вопытны. Перспектыву аб'яднаць гэтыя населеныя пункты ў адзін горад Лукашенка абмеркаваў на нарадзе з кіраўніком Менскай вобласці Александрам Турчыным, ды адзначыў, што трэба параіцца з людзьмі, бо статус горада нясе за сабою некаторыя змены. Придание бараўлянам статуса города. Надо посоветоваться с людьми, потому что статус города
влечет за собой некоторые изменения, пусть немного, но тем не менее. Ідэю зрабіць гарады-спадарожнікі з населеных пунктаў блізу сталіцы, а перадусім з бараўлянаў, Лукашенко агучваў і раней, летась у кастрычніку. Цяпер, паводле яго, Менску трэба, цытата, трошкі сціскаць квадратныя метры жытла і нельга перасяляць Менск, бо хутка Менску стане, як Москва у гадзіны пік. Бараўляны, калі мы разумеем, это конгломерацыя некалькі вёсак, якіх там уже зараз жыве парадка 50 тысяч чалавек. І многія тыя, хто пераязджаў калісьці бараўляны, яны пераязджалі з Менска ў прыватныя дамы і хацелі жыць так каля Менска, але ў сельскай мясцовасці. Пры ператварэнні вёскі ў горад ва ўмовах дзейнага заканадаўства шэраг спецыялістаў згубіць даплату за працу ў сельскай мясцовасці, а жыхары пасёлкаў рэшткі самакіравання. Да таго ж, калі будаваць шматпавярховікі ў Менску ўжо не пажадана, учорашнія вяскоўцы могуць зазнаць ушчыльнення. Будаваць у лясным масіве, да прыкладу ў бараўлянах, былі спробы і раней. Это уже будзе горад, выдзяленне надзелу пад розныя дамы, альбо там сацыяльныя, альбо там гандлёва-забаўляльныя, альбо шматлікія якія іншыя такія рэчы, яны стануць нашмат прасцей, а ў жыхароў будзе менш аргументацыі чыста на нарматыўным узроўні адбівацца ад гэтага. Актывісты адзначаюць, што з наданнем бараўлянам статусу гораду вырастуць і падаткі на зямлю ды нерухомасць, а таксама падаткі для індывідуальных прадпрымальнікаў. Гарадскі статус для бараўлянаў нясе наўпроставую пагрозу і гаспадарам агросядзібаў. Есть агроусадьбы на территории Боровлянской агломерации. Вот десятки хозяйств потеряют возможность вести агроэкоуслуги, оказывается. Ёсць вядомыя плюсы. Гэта найперш развіццё інфраструктуры паводле гарадскіх нормаў, будаўніцтва новых садкоў, школаў і аздараўленчых цэнтраў, лепшая транспартавая камунікацыя. Аднак, паводле мясцовых актывістаў, пры існай забудове бараўлянаў гарманічнае ўзвядзенне новых сацыяльных аб'ектаў там немагчымае. Уладзімир Старыковіч, Белсат. Салаты з маянезам, бутэрброды з маслам і салёнай рыбай, начыненыя грыбы. На Новы год у спажыванні смакоцця мы сябе не абмяжоўваем. У выніку за некалькі дзён набываем праблемы са страваваннем ды пару кілаграмаў. Як прыйсці ў форму пасля застолля бяспечна, разбіралася Марыля Дакуцька. Навагоднія выходныя мінулі, пакінуўшы за сабой не толькі святочны настрой, але і пачуццё цяжару і пару набраных кілаграмаў. А ў лядоўні яшчэ застаюцца недаедзеныя салаткі ды іншыя стравы. Вярнуцца ў форму без пакуты і шкоды для арганізму дазволіць пару няхітрых правілаў. Традыцыйна на святочны стол мы гатуем шмат страваў і нярэдка пераядаем. В празднике основные продукты, которые приносят в наш организм разбалансировку, это консервация, маринады, соленья, ну и, конечно, сладости, да, в большом количестве, которые поедаются вместе с другими продуктами и вносят диссонанс, это вздутие кишечника, брожение и, конечно, какие-то неприятные состояния. У жаданні хутка вярнуцца ў форму шмат хто рэзка пераходзіць на жорсткую дыету альбо галаданне. Паводле Людмілы Ганчаровай такі падыход мае адваротны эфект. Арганізм у стрэсе пачынае набіраць вагу. Обратите внимание на натуральные продукты. Натуральные – это зелень, свежие фрукты, овощи в сыром виде, пусть даже они будут привезенные из-за рубежа. И, конечно, белковые продукты, потому что мы белковые тела. И это правильно приготовленное мясо, рыба, запеченные. Меней есці ды спажываць больш вадкасці рэкамендуе галоўны трэнер гандбольнай каманды «Витязь» и актывіст свабоднага аб'яднання спартоўцаў Константин Яковлев. Всего нам не надо в эти дни. Падыходзіць да трэніравання гэтаксама варта ашчадна пачаць з кардыёрэжыму, веласіпеда альбо актыўнай хадзьбы, раіць трэнер. Перагружванне інтаксікаванага арганізму можа прынесці больш шкоды, чым карысці. Основная ошибка это когда человек не чувствует свой организм и пытается сразу начать заниматься с того, с чего он закончил после праздников. И когда человек чувствует свой организм, он понимает, когда он поднимается наверх, к примеру, на свой этаж, появляется какая-то одышка, да, головные боли, давление, и надо за этим максимально следить. Цяпер існуе дастаткова платформаў, якія дазваляюць падабраць практыкаванні, што найбольш вам пасуюць, і займацца ўдома. Трэніравацца можна і разам з беларускімі спартоўцамі са свабоднага аб'яднання. Понеслась.
Недаедзеныя ж, але прыдатныя стравы можна аддаць праз фудшэринг. А вось салаткі на маянезе лепей не захоўваць больш за сотні. Рэкамендуе дыетолог Людміла Ганчарова. Марыля Дакуцька, Белсат. Ці спадабаўся Крамлю праект беларускай канстытуцыі і той варыянт транзіту ўлады, пры якім Лукашенка нікуды не сыходзіць? Адказ на гэтае пытанне ў праграме «Размова». Сённяшні госць – былы працаўнік адміністрацыі прэзідэнта Беларусі Анатоль Котаў. Я ж на гэтым з вамі развітваюся. У студыі працавала Анастасія Русецкая. Да сустрэчы заўтра.